Спадарство. Пераможцы 74-х холодных гульняў. Кэтніс Эвердын і Пітер Міларк. Яна не тая, якім яе лічаць. Проста імкнецца ўратаваць сваю скуру і толькі. Яна стала вялікай надзеяй для іх. Трэба яе выдаліць. Што думаеш? Я згодны. Яна мусіць памерці, але правільным чынам і ў правільны час. Кэтніс Эвердын — гэта сімбал. Трэба знішчаць не яе, а сімбал. Пакажы ім, што зараз яна адна з нас. І хай яны бунтуюць. Яны ўзненавідзяць яе так, што могуць забіць яе для вас. Не! Хаймич, калі ласка, дапамажы мне вытрымаць гэтую вандроўку. Яна не скончыцца, калі ты вернешся дамоў. Тады што нам рабіць? Цяпер вашая справа — адцягваць увагу людзей ад сапраўдных праблем. Галаву ўверх, усміхаемся. Ось яна, Кэтніс Эвердын, лепшая з лепшых. Людзі глядзяць на цябе, Кэтніс. Ты даеш ім шанец. Застаецца толькі набрацца смеласці. Ты уратавала мяне і дала мне шанец, каб жыць. Не, каб зрабіць штосьці. Бяжы, пакуль нас не забілі. Яны заб'юць нас. Кожная рэвалюцыя. Не! Спыніся! Пачынаецца з іскры. Давай. Галодныя гульні у вагні. Трэба выкараніць увесь яе род. Яе род, сэр? Іншых пераможцаў. За яе яны ўсе небяспечныя. За яе яны ўсе думаюць, што непераможныя. Кінаконг.бай. Пра кіно па-беларуску.